Доброй раніцы, мої шановні. Сьогодні четвер. Сьогодні четвер. Так, почули себе знову. Чекайте, працягваем. Сёння будем гуляць у The Long Dark. Завтра яшчэ не ведаю, што будзе зранку. Пакуль што не ведаю, ці будзе ўвечары там Ready or Not. Там ветер. Ой, хай сабе ветер, зато якое прыгожае у нас надвор'е да світанак, які ёб твою мать. Як там было ў гэтым, слухаце, старым анекдоце? Выйшаў бляха на двор, кажа, 100 я кароў мне ў сроку. Было такое? Падаецца, што было. А у нас тут ёсць што? У цябе? Ці я ўсё мяса забраў? Не хочаш казаць? Так, нейкая адчувальнасць надта высокая. Ну, прыгажосць жа ж. Прыгажосць. Нам туды, мы пойдзем сёння туды. ВРВ, вітаначкі, шаноўнікі мой. Як твоя справа, дарэчы? 2 кавалачкі ёсць, 2 кавалачкі няма. Пакуль што гатаваць я не буду. Давай, раз, два. Што ў нас ёсць у кішэні па дровах? О, дарэчы, трэба гэтае скінуць. Драўніну. Поп-поп. Так. Слухайце, тут патрэбна нейкая скрыня, каб пазбавіцца вось гэтага лайна. А то ну так не напхайся туды пад ложак свой. Так, гатовы today у Ready or Not. Трэба срочна каго-небудзь пастраляць. Дык а хто там яшчэ пацвярджаў? Я штосьці не бачыў у чаце, я ўчора глядзеў. Каб хтосьці яшчэ пацвердзіў. Я думаў, што ўжо адменам будзем брейкпоінт. Сёння... Давай сёння, я не бачу праблем. Добра. Так, што я хацеў? Я ўзял курпіка. Давайте мы яго пакуль вось так. 0,3... Ну, хай будзе. 2 гадзінкі. Вось так. І разбіраем. Там заодно пацяплее. Ага, ветер знік, ветер паўстаў зноўку. Сюды давай, пер'я адсюль. Так. Як там у нас, што у нас? Сырое мясо сюды скинули. Ну, Сонейка Йо. Что по температуре? 38 минуса. Минус 82 агульная температура. Усраться можно. Так, вот так. Поспим гадзінку. Бо я вельмі хвалююся, каб мы не замерзли. О, шикowna. Ветер стих. Як пачуваемся? Ужо 53, добра. Так, каб распаліцца. У нас тут 9. Трэба мне гэта ўсё скінуць. Раз, два, 3. Возьмем, там мы з сабою возьмем. У нас у пячоры было, наколькі я памятаю. У пячоры было так. Зараз мы мяса яшчэ з'ямо. Шкада, што вось тое мяса, якое там ляжыць. Сырое маецца на ўвазе. Оно не... Яно сырое. Ага. Так, глядзім. Мы рыхтуемся наступным чынам. Мы зараз распалімся, мы пакінем вагонь тут, каб у нас мяса гэтае прыгатавалася. Прыблізна трэба нам на 40 хвілінак, каб у нас гарэла гэты вагонь, правда ж? Толькі не бухаль. Вось так мы зробім. 47. І яшчэ палку. Хоп, 44. Усё, хай яно тут ляжыць. Калі мы павернемся, то яно будзе у нас гатовае. Па вадзе у нас 2,40. Выдатна. У нас, дарэчы, на двагі нема. Ага, шыкоўна. Пры гэтым яшчэ без заплечніка і без кошак. Усё. Я гатовы ісці. Я гатовы ісці. То пабеглі. Стоп. Стоп, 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 стоп. Куды гэта я пабег? А? Гарбаткі альбо каўкі.
Вось так. Пять хвилинок. Почекаем. Так, а потом... Ой, у меня только один походник. Ось так зробимо. Зараз собі хоча б 3-4. Додамо драўніну. Гэта я зараз вып'ю, а каву я пакіну сабе на пазнейшы час. Так, як у нас 127, 37. Вядома, што трэба ўзяць. 26, 27. Все, ходім. Вядома, паходні выцягнуў гаўна, але лепш, чым нічога. Зараз нам галоўнае дабегчы туды, да троса, там ужо падняцца, дайсці да пячоры, там сабе распаліцца спакойна, таксама ачуняць, сагрэцца, нарабіць новых паходняў і ісці. Бо. Так, выбачаюся, вырва, я ля пусты ўсе на месцы дзве пары. Добра, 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 добра. Як у мінулыя разы, а 19 гадзіне пачнем. Ой-ой, Лайт, вітанашкі табе, добрага раніцы, добрага дня, што там, не ведаю вас зараз. Ты ж хутчэй за ўсё ва Ўкраіне жывеш, то бок у тебе на 1 гадзіну пазней. Як бачыш, сёння мы працягваем нашы вандроўкі тут. Зараз пазбіраем крыху галінак яшчэ на ўсялякі выпадак. При том, что мы у одном часовом поясе, Польша и Украина в одном часовом поясе? Да ладно. Серьезно? Я не ведал. Мне чомусь подавалось, и хіба что у меня ж мои коллеги были из-за Украины, то розница была, хотя бы 1 година подается. Да чекай ты. Я у Беларуси, не. Йой, Лайт, ой, мне подобаецца. Вы гэтыя, не гледзячы на тое, што хіба, разбіраецеся ў сітуацыі, якая дзеецца наўкола вас, але ўсё роўна лічыце, што чалавек з такімі поглядамі, як я, сядзіць у хаце спакойна сабе і размаўляе пра тое, асуджаючы вайну, асуджаючы Лукашэнку і гэтак далей, і ён сядзіць на волі. Не, чалавеча, я б ужо сядзеў не тут. Не за стрымом. Ужо даўно. Я думаю, так, Польшча на адно менш. Так, то бок у цябе павінна быць зараз 11. Амаль што поўдзень. Так, на двара гэта нічога страшнага. Вось, то бок мы зараз просто учэпнем. Халера, халадно. Халадно, мы ўжо замерзлі, пакуль дайшлі. Але ўсё роўна нагадваць пра гэтае трэба. Я нядаўна пракінуўся, зразумею. Так, я лічу, што паходня не павінна ў нас згарэць цалкам, але ўсё роўна давай тут пастаімо. Пакуль тут перакіну ўсё. Так, насіць.
Носить. Давай возьмем наступное. Все, полезли. Так, наколькі я памятаю, все равно нам хапіла літаральна там вельмі блізка. Адзінае, што у нас тады цягавітасці было менш. А зараз у нас цягавітасці больш. То не павінна быць так кепска, як у мінулы раз. Нормалёва ты спіш до 11 гадзіны. Спадзяюся, ноч была ціхая, без усялякіх выпадкаў. Бо я ведаю, што у мяне ёсць глядач, задзеецца зараз Філ, яго зваць. Дык ён найчасцей за ўсё не спіць менавіта праз тое, што ночы не дазваляюць праз выбухі і ўсё астатняе. То потым адсыпаецца ў дзень. Крацей ловіць будь-якую магчымасць, каб выспацца. Так, курпікі пакуль не цікавяць. Мы лепш зараз, калі сагрэемся, нам бы агулам-то і напарыць сабе гарбаткі бярозавай, ведаеце, бо праз тое, што ў нас там шлях даволі доўгі, наколькі я памятаю, а паколькі зараз яшчэ і марозна, то нам спатрэбіцца гарбата бярозавая, каб утрымліваць свой узровень здароўя на адпаведным узроўні. Так, я нічога не чуў, але па графіку святло стала менш. Можа, дзесь прилятала, ага. Ну, то я рады за тебя. Вельмі ўсцешаны, што цябе гэта мінула. Так. Тут мы ставим. Так, распаливаем. Ведаеце, нават зараз мы распалімся, дык я яшчэ паскідаю. Вось так. Паскідаю вось гэтыя рэчы. Бо у нас тут 11. З сабой я возьму, хай будзе 5, на усялякі выпадак. Гэта гаўно мне не трэба з сабой. Так, паколькі мы тут, давай мы сагрэемся. Гадзінку паспім. Зараз прачнемся, напарым сабе, ну я думаю, што 3 кубкі гарбаты нам хопіць. Ух, там ветер. Мяне гэта пужае. Можна паспытаць, дзе я пакінуў сваю... Халера ясна, ну ты паглядзі. Кацялок. Куды я пакінуў кацялок? Халера. Я спадзяюся, я ж пакінуў гэты кацялок там, у хаце? А не дзе-небудзь. Так, голам, куды мігруюць беларусы? Ой, асноўная маса, на жаль, пасля 20-го года эмігравала ў Расею. Як ты не круці. І у нас скончылася... Бля... У нас скончылася гарбата. У Расею. А усе астатнія, хто меў магчымасць, паехалі ў Еўразвязь. Вялікая колькасць таксама паехала... Віктор Чаевич. Вялікая колькасць паехала ва Ўкраіну яшчэ да вайны. Вось, разумееш? Дадаем паліва. Так, усё. Ну што, я спадзяюся, што я выжыву. Пойдем. У нас наперадзе яшчэ... Так. Вось так.
Толькі гэты вось гук мне не падабаецца, што надта ўжо ветер тут шугуе. У Грузію шмат паехала. Ну гэта я вось ад папулярных, ад найбольш папулярных да меней папулярных табе кажу. Вось, а так па ўсім свеце, божах, ну у мяне знаёмыя некаторыя ў Партугалію нават пабеглі. Вось. Асноўнае так, асноўна гэта, на жаль, вось, калі кажам пра 20-й год. 20-21 гэта Расія накірунак, у другі будзе Еўразвяз і Украіна. Падаецца, ось недзе так. Калі, вядома, ўжо вайна пачалася, то з'язджаюць у Еўразвяз у асноўным. Я вось проста з заходніх часцін Беларусі, то я іншага накірунка не ведаю, бо ўсе мои знаёмыя толькі на захад паехалі. Слухайце, я учора быў шакаваны, я прачытаў у навінах, што за гэтыя 6 год, ну амаль 6 год, так, з 20-го году, ось, з 20-го па 25-й год, від на жыхарства ў Еўразвязе атрымала больш за 1 мільён чалавек, беларусаў, дакладней казаць. Вы уяўляеце сабе гэтую лічбу? То бок на 9 мільёнаў усіх беларусаў 1 мільён з'ехаў толькі ў краіны Еўразвязу. Ашалець. Просто ашалець. %, ну, насельніцтва за 5 гадоў. А уявіце сабе, што з Расеяю-то няма ў нас граніцы ніякай, правда, мяжы няма, нічога няма. Туды яшчэ менш трэба. Карацей, блядь. Это штосьці неверагоднае. Так, насіць... Відаць, зараз трэба будзе выпіць... Та ёб твою бабу, ты шо, дурная? Вось зараз мы дойдзем да другога троса, ён будзе наверх нас весці, падаецца. І там трэба будзе выпіць кавы. Толькі... А вось яно, усё. Дзякуй Богу, хоць сонца ёта, мы не вытрачаем запалак. І гэта ва умоўна мірнай Беларусі. Так, так, так. Пра гэта і размова. Пра гэта і размова. Пра умоўна мірную Беларусь. Так. Так, а што ў нас па тэмпературе? Па тэмпературы што? Эй! -3. Так, калі я возьму зараз заплечнік. Ох, я невыгодна пасцяліў. Так. +3. Ага. Давай на гадзінку. Можа, трэба было другі кавалачак, дарэчы, усунуць вугаллю. Бо мы за гадзінку гэтую зусім не шмат адагрэліся. Але ж, бляха, паходні. Кончаная, выбачаюся. Так. Кинуть. Хай яно тут застаецца. Пойдем. Под кавою.
Зараз мы падымемся. З паходню, можа штосьці. Стоп. Чакай, окошки. Кошки забыл. Так. Так, усё, падаецца, больш мы не будзем лазіць, таму сюды і сюды, ось так, каб цяплей было. Я памятаю, што там было сховішча нейкае пад навесам, якое нас уратуе ад гэтага ветру. Мы там адагрэемся, адаспімся, каб павярнуцца ў нашу хату. Да, з такімі вандроўкамі нам не хапіла, столькі гарбаты мы назапасілі сабе перад прыходам у гэтую лакацыю, не хапіла. Апошні кубачак застаўся ў нас, бярозавай гарбаты. Там бочка. О, блядь, там ще, глядзіце, там ще трос. Атрымліваецца 4 тросы. Што за жарты? Ой, халера ясна, а можа пячора ёсць? Ой, дзякуй Богу, пячора ёсць, слухайце. Так, а дзе мы тут можем распаліцца? Толькі не гэтак. Во. Так, зараз паглядзім, колькі ў нас там часу, ці можам мы мусім мы ісці зараз. Адзінае, што кепска, у мяне ежы няма. Так, ложак ёсць. Так, я каля уваходу ставіць. Слухай, там ёсць механіка нейкая наконт гэтага. Я ўжо не памятаю, як яна працуе, але тыпу ў халоднай зоне можна ставіць, тому што, глядзі, тут у нас цёплая зона, пячоры. Ось калі я адыду ад вогнішча, тут цяпло. Глядзі на індыкатор тэмпературы, недзе вось тут пасярэдзіне пячоры будзе ўжо халадно. О, бачыш? Вось тут мяжа праходзіць, вось яна нават тыпу заўважная тут. Слаба, але заўважная. Ёсць цёплая частка, ёсць халодная частка. Тыпу вось ставіш вогнішча ў халоднай частцы, лягаеш спаць тут. Тыпу кажуць, што такім чынам вогнішча гарыць даўжэй. Ну, не ведаю. Я спрабаваў эксперыменты гэтыя праводзіў, калі мы чакалі пуму. Бункер, дакладней казаць, там з пумай ваявалі на ціхарэчцы. Вось, я нешта не заўважыў розніцы, а ніякай. Так што такія справы. Ой, чакай, у нас ужо вечар, але мы не стомленыя. Не стомленыя так, каб нам лягаць да самай раніцы. Давай напарым вады. Шкада, кацялок не ўзяў. Пакінуў там, мабыць, ідзе ваду пару. Так. Што ў нас увогуле? Па ежы ёсць ці няма?
Дровы, вядома, я тут скінуў усе. Апрошваць гэтага. Вось незразумела. Незразумела, да я вось у гэты кут адысці. Бачыце, халадно стала. Не халадно. 12. То бок вогнішча нам не трэба, каб да ранку дайсці, дажыць. Нам толькі трэба напарыць вады і можна будзе лягаць спаць. Вось, і не эканоміць дровы. Так, чаму я б хацеў да ранку? Ну, таму што пад'ём гэты, спадзяюся, ён апошні. Я б не памятаю, каб было больш. Бо там уже будзе канец, нам трэба дайсці. Ну, добра. Да ёпту, што я нарабіў. Карацей, парым гарбату, парым ваду і лягаем спаць. Можна і ўначы, слухайце. Бо наколькі я памятаю, мы не павінны вяртацца назад. У нас будзе адчынены шлях у той бок. Могу памыляцца, але тым не менш. Давай мы прыгатуем жалуды. Хай будуць. Так, рышыё. Давай гэтае прыгатуем, бо яно мае хаця б 100 калорыяў яно мае. Раптам нам не будзе хапаць. Все, подносим, пьем. Лягаем спать. Ох, якая цемрава. Перад самым раніцай паглядзіце, якая цемрава. Я думаў, што ў гэты час яна павінна ўжо крыху лепш. Лепш бачна, мусіць быць, а і тут яно на табе. Так, усё. Што ў нас па вадзе? 0,83, возьмем 1 літр. Як у дупе, ну. Фактычна. Так, гарбатку, мабыць, не буду піць. Адзінае кепска, што вецер. Вецер проста сур'ёзна задзьмувае нам усё. Так, добра, што неба яснае, то бок мы распалімся з дапамогаю лінзы. Давай, падбяжым крыху, штось ты зусім не хочаш ісці супраць ветру. Так... Зноўку апранаемся. Уперад. І выйсці відно. Сапраўды. Твоя правда, маеш рацыю. Так, давай сюды адыдзем. Апранаемся цяплей. Так, нам наверх. О божах, ну, а гэтага Рюдзігера панесла, паглядзіце, на самую верхавіну. Просто шаленец натуральны.
Я ось мінулий раз казав, ён усіх кінуў, бляха, усім здрадзіў. Дзяўчына, якая была у яго закаханая, просто, бляха, кінуў на падлозе, каб памірала. І палез лякуды. Прыдурачны. А мы тут ягоныя сляды сцежым. Так, мы уже змерзли. У нас засталося 7 кавалачкаў вугалю. Не, ну мусіць хапіць. Я памятаю, тут на ніжэйшай складанасці быў... Ой, божахна, як я люблю гэтыя масты. Срацца, што за дрыжыкі. О. Так, трэба адзначыцца зноўку, што дзякуючы таму, што надвор'е ў нас трымаецца 4-й дзень сонечнае. Завіруха была 1 раз, падаецца, толькі, так? За ўвесь гэты час. То бок, гульня нам спрыяе. З 3-го заходу яна злітасцілася з намі і дала магчымасць прайсці гэтую задачу. I love horses. Так. О, чую, курпікі маюцца тут у нас. Памятаю, што вось з каменьчыкамі нават трусаў упалёўваў тут, але... Во... Знайшлі. А давай-ка мы с тобой вот так попалюем, а? Только что руки дрожать, як у наркомана. Wonder if I can drop any of this gear. На. Вы запытаецеся, а дзеля чаго? А вось стрэлка наша яшчэ, я думаю, дзе яе прайшоў? Яе не было бачна. Зараз мы тут будзем распальвацца. Так, распушчальнік пнёў. Вось тут можна будзе спаць. Раптам што? Так, это мы все зараз почитаем. Я толькі распалю вогнішча, каб нам было цёпла. Ну і потым мы ўжо полезем униз. Так, я на канатному мосце, можа проламіцца дошка? Не можа. Дзякуй Богу, не. Такого реалізму мне не трэба. Так. Як тут мы себе пачуваем? Мінус 21. Нам трэба, каб 20 кампенсаваў
Вогонь. 15, 16, 17. А ось і 20. Pack is getting too heavy to carry. Ще мало. А давай ось так. -1. Ну давай ще краху. Ай, курва, ялове. Все, 30 повинно бути. Дякую Богу. Так. А сюди ході, корпік. Збираємо спочатку м'ясо. Потім ляжем поспім, мені подається, бо у нас... Так, я вибачаюся, там по праці написали літерально секунду. Так, все, вроде все. Так, гук почав подлагувати. А у сенсі подлагувати? Чекай. Що там з звуком у нас? Що там з звуком у нас? Ні, все добре. Все добре. Гэта, мабуть, я просто рукою чапляв. То праз гэты... Так. Сюди давай. До речі, можна було плоду поставити, тою хернею маюся. Покуль що. А то я що робив, і шум поглинач намагався виразити шум, зрозумів. Так, ну, на жаль, по клавіатурі коли ляпаю, то щось часом проходить, я це ведаю. Так, у нас там уже червоне, треба буде з'їсти рогозину одну. Двадцать одна, так. Поп'ємо покуль що. Ну і давай почитаємо, покуль воно тут готується. Бо ми знайшли вже ось гэта. Track the slippery creep up here, but he's moving fast. Stronger than he looks. And just as I'm starting to fade. I knew this might be a one-way trip, but I like my odds for something better. One last mission to fill the ledger before moving on to better days. Debts paid. Director off my back for good. Some bright idea, huh? I miss my brother. He would have loved this op. Can't really see his face anymore. Feel bad for the guys that didn't get out. Та ти що, сумління. Damn mine. Part of the gig to keep them in the dark, but this one hurt. Well then. It's almost kind of nice when the sun's up and the wind stops howling. О, тут навіть ветер перестає дзьмуть. Gotta fix this. Finish it. Бункер. Что за бункер?
бункер, у якім ми былі. Мы у ім былі. Угу. О, Лёха, вітанкі. Цепла, так. Ад блізкіх? А каб з батареї штосьці было, так само трэба. Так, бункер. Що тут у нас ще? This island was meant to give up its secrets to me. Knowledge wired into its very bones, the deep places under the earth. A new geology. It promised much. A crack in the window to the future. I knew we could not accomplish our goals and be certain of success or safety in doing so. Чому не серые руки, а тут усе такое. Тут и твары серые, и руки такие самые. Ой, уже шеры. Ось. Ну, такие персонажи. Зараз покажу. In the coming decades, these equivocations, these doubts will be meaningless. I still believe EW was right. He was already so close, and 100 years ago. But even with my more complex machine, I cannot prove it. Yet. The cost has been high, and now I suspect it is time for me to pay as well. Even now my enemies laugh, as their agent tracks my movements. This stalker in the hills, and I am only getting weaker. There is a terrible shadow across my mind, gnawing on its edges. I cannot focus my thoughts. My dreams are strange, a deep, wide ocean, unending. Штось його скажуть з гэтыя думкі, падазрона. Так, усё, у нас нема нічога. Тут толькі пер'я засталося, зразумела. Ну, дзякуй, пер'я мне не трэба. Халера, алій просто дзьмуе неверагодна. Давай ще поставим паловку. Тут пусто паўсюль. Зараз повесим, пойдем. А куды яго вешаць? У нас жа штрос у кішэні ёсць. Шлях вядзе нас туды. Там олень. Так, перагруз ага, сярэдзіна дня. Ну, трос намякае на тое, што ў нас все ж таки будзе неякае коўзанне, праўда, па схілах. Таму, што б я хацеў зрабіць? Я б хацеў легче адагрэцца. Ўсё роўна 4 гадзіны будзем губляць. Взять, так. 2.42. Колькі нам трэба, каб адагрэцца? Ну, давайте гадзіну. Давайте гадзіну. О, выдатна. Ой-ой-ой-ой, ты паглядзі толькі на гэта. У нас тут сур'ёзная праблема. 18. 18, так. Чекай, а колькі ў мяне ў паходню 40. Все. Пойдем. Буду спадзявацца на тое толькі што спакойна дойдзем, мы ўсё лішняе скінем. У нас мінус 5 будзе зараз ад троса, потым мы апранем кошкі і заплечнікі, нам дасць 5 кілаграмаў. Та ідзі тут, пекла, божах, на гэты вецер. Немагчыма з ім. Так, усе рукі ад русаў крыві. Ну там абмаражэнне, гэтак далей. Усё гэта. Чакайце, зараз я ж забыўся, што я не паказаў персонажа. Бо UA Light не бачыў, мабыць. Зараз я тут схаваюся.
пад скалою. Де было б цяплей тут. А не, холера, тут не цяплей нідзе. Ось, калі націснута персонажа, а дзе персонаж? Во, бачыш? Яна сама ўся такая бледная, шэрая. Ну, то бок яны такія тут. Зрабілі нібы чалавечападобнае проста. Каб не ведаю, што. Каб на гэты жоўта-чорны YouTube не выкладалі, мабыць. Сцэнак. My fingers feel. У яе шчокі, як сказаў зараз Лёха, таксама ў крыві ад труса. Шалёны зігзаг, вітанкі. 4 гадзіны стрыміў? Не. Табе пачулася. Так, апранаем. І гэтае, і вось Do I гэтае. get home soon? Пайшлі ўніз. Так, зараз трэба ўзгадаць, дзе мы гэты бункер бачылі. Трэба ўзгадаць, дзе мы гэты бункер бачылі. Каб яго трасца ўзяла. А ці ён у нас не на аэрадроме? Гэты бункер. Памятаеце, там быў вялікі. Так, у нас ежы нема, хп нема, трэба неяк ратавацца. Так, куды ты паляцела? Так, пячоры няма ніякай, дзе можна было падагрэцца. Жадина. Есть такой сквапный. Сквапный, як лихо. Что моё-то не отдамо. Так, пусть тут же ж проходники есть, не? Чакай. А тут? Так. Бежим. Так, я апрануў назад сваё цёплае адзенне ці не? Не, вядома, што не. Так, сюды. Sure, I can carry much more. Так. Вось гэты бункер, мне падаецца, гэта той, які быў каля хаты. Памятаеце, мы там падчас туману шчабадзяліся. Вельмі ўдала ў нас все атрымалася там. Вось падаецца, гэта яно. Блядь, ты сур'ёзна? Ты як увогуле? Так, ще боль засталася. Так, ну з болю я як-небудзь пройду. Так, не падабаецца мне гэта, вось што адбываецца. Што нам халадно і мы ніяк не можам сховішча сабе знайсці, каб напарыць гарбату. Тут у нас няма нічога.
Але тут мы можам сабе, падаецца, схавацца. І сагрэцца, бо ўжо палова хп у нас. Во. Зараз собі возьмем гарбатки. Come on, little fire. Ще кавалочок. Акурат нам треба боль збити. Так, что по воде? 2.18, добре. Снег почався. Може ми поспім? Як думаєте? Але і при гэтым, слухайте, і ветер знік, правда? Як тут у нас? Каля вогнища 7. Не, дякую. Мне такое не треба. Гэта я сабе збакінь. О боже, на. Во. Блядь. Не, гэта правал, дзеўчына, ну гэта просто немагчыма. З аднаго вугельчыка толькі 2 паходні. Дзве паходні дастаць нармальныя. Ну гэта як? Хацеў бы я пасядзець, але мне не падабаецца гэты снег. Каб згубіць гадзіну, що ў нас вечар, хутка будзе ўжо ноч, а нам трэба дабегчы альбо да пячоры, альбо да будынка. Ух, дякую Богу. Не разбилися. Jesus, this is cold. Мерзнеш, вядома, што мерзнеш. Так, мы тут былі, памятаеце? Это тое месца, пра якое я казаў, што ваўкоў трэба будзе абыходзіць. Так, я мяркую, што нам лепш... Там курпікі. Лепш ісці па версе. То бок адразу з гэтага вось, з гэтай шчыліны налева. Потым трымаючыся лявей. Толькі адзінае але. Гэта наяўнасць ваўкоў тут была яшчэ, памятаеце, мы тут былі калі? З луку стралялі шмат. У першы раз, калі тут былі. Так, собрали. Кто там, олень? Добрый олень. Ось добре було б знайти хоча б полову стрел, які ми тут згубили. Бо ми тут, подається, 20-ку стрел покинули на гэтай локації. Oh, so cold. Так. Брадзем. Вінсус гэта бот у нас, вывучаюся. Так, а калі нам трэба ісці ўжо да аэрадрому, то мы ж гэта можам зрабіць і тут праз пячору.
Блять, яны тут побач зусім гэтыя ваўкі. Адзін пакуль што бачу. Голодная. Так, зараз я йду у тую хаціну, в якой ми хаваліся дагэтуль. Што, падаецца, прайшлі, бо не выюць. Все тихо, спокойно. Неякі натрымаліся, мне падалося вось тут. А зараз, бачце, смясціліся вось туды, на левы бок. Мы б там не прайшлі у тую хату. Як я думаў на пачатку. Так, палова хп, нам трэба хавацца ўжо ў хаце. Грэцца. І бегчы, вядома, нам яшчэ да той хаты дабегчы трэба. Дзе ў нас ежа ё хаця бы. Так, тут вокал мусіць не быць. Всё, палова хп нема. Вось гэта вандроўкі. Але галоўнае, што жывыя. Pack is getting kind of heavy. Так, можам выпіць, дарэчы, гарбаткі. Што ў нас вечар амаль што? Спадзявацца на тое, што не будзе завірухі. 2 гадзінкі паспім, адхіляемся, і потым дабяжым да той хаціны, дзе ежа ё. Давайте так зробім. Так. Топ. Дзе бярозавая гарбата? Так, вось гэта мне не патрэбна тут. Што мы яшчэ такога награблі? Так, адзінае, што ведаеце кепска, што мы гэтым шляхом пайшлі, таму што ў нас там ліхтар застаўся. А ён у пячоры застаўся. А, ну то добра, то мы заправім у пячоры ліхтар. Усё, так. Вода крыху ё. Гарбата ў нас няма. Смецце трэба скінуць. Ёсць нейкі купар ё. Усё, так. Схавай. Давай мы пераапрацуем пакуль што. Спаць і не спаць, не спаць. Давай, пачакаем. Ось так. Ой, шкада, што толькі ветер. Пойдем. Wonder if I can drop any of this gear. Давайте, пакуль у нас ёсць магчымасць такая бегчы, то пабяжым. Адзіна не чапляцца дзеўчынам. Там у нас 2 кавалкі мяса мусіць быць. Ну, вода ёсць, вядома. Ну і потым мы пройдзем туды налево ў пячору, паглядзім, ці ёсць там ліхтар, калі няма, то спусцімся за ім, бо ў пячоры нам ліхтар патрэбны, пры гэтым паходняў нарабіць. Мусіць усё быць няблага.
мусім прайсці. А калі мы выйдзем з гэтай пячоры, на аэрадроме нам трэба будзе таксама павярнуць толькі ўлева, падаецца. Вось, каб дайсці да таго бункера, у які нам трэба на гэтым фотаздымку. Ля, паскуда. І скуль ты вылупіўся? Чаму ты жывы яшчэ? Гэта нам гуля просто падкідвае контенту, каб мы не сумавалі ў гульні, ці што? Ну, блядь, падаецца, што так і ё. А, ўсё? Спужаліся? Та ёб твою мать, колени падымі, недарэка ты. Гэта ў нас зграя аднавілася тут ужо. То бок і зграя, якая там знаходзіцца, яна таксама аднавілася. Каб цябе ліха. Ужо тыдзень прайшоў, як мы тут бадзяемся. Хутка дойдзем, хутка паясім. Так. Прыгатаваная, добра. Не спаленая, гэта галоўнае. Усё, ямо. Так, вельмі спадзяюся, што ніякай завірухі не будзе. І патрэбы ісці лутаць таго ваўка у нас няма. Добра, так. Што мы маем? Гэтае маем. Хутка ўжо ноч будзе, добра. Нам трэба крыху толькі пачакаць, потым лягаць спаць ужо. 50%. Так, яшчэ забыўся, у нас ёсць два гэтыя. Но яны нам ёсць магчымасць, што спатрэбіцца ў пячоры, там пакінем у інвентары. Вось гэтае не патрэбна нам у такой колькасці. Давай мы зараз скінем гэтае. І вось гэтае. Чакай, адрамантуемся. Потым вось так зробім. Шикоўна. Сюды давай вось так. Што мы можам адрамантаваць сабе? 75. Нормас. У нас так шмат па гэтай бляха. Ачмурэць. 83. Шмат штосьці у нас было выкарыстана гэтай бляхам. Як он назовецца? Трываласці у рэчаў. Пакуль мы тут бадзяліся ў гэтай лакацыі, вельмі шмат. Я чакаў, што будзе па-іншаму. Но гэта нас ваўкі пагрызлі, што яна 70 стала. Але вось гэтыя... Ну, бляха, шкада. Скура труса. Мы яе сушылі там недзе ў пячоры. Падаецца, што было такое, не? Яна сапсавала. Дзяўчына ж сапсавала.
Тую скуру, якая была, ну яшчэ вось гэтая 69. Так, па сутнасці ўсё. Але можна, дарэчы, аднавіць 0,1 градуса ўсё ж такі. Штосьці-то паробім. Тым больш, што тканіны хапаем. Што є з сабою цягаць. Ёсць, во, 4 ёсць. Але ж 0,2 градуса. Добре, скидаем 10. Скинем. Стоп, чакай. Повязок нема. Одна повязка есть. Вот так. Все, заверуха. А мы будем спать. Обновлять ХП. Спадзяюся, што раніцы завірухі не будзе, мы спакойна сабе выйдзем ды пойдзем у пячору, якая нас прывядзе да гэтага аэрадрома. Як мы там? Няблага. Аднавілі ХП. Дзень прыйшоў. Добрай раніцы, свет. Як ты там? Мілы нам ці не мілы? Такое. Як мы тут пачуваемся? Мінус 37. Не. Это у нас мінус 82 агульная тэмпература. Я тут не добягу. Не добягу. Ну, в такім выпадку давай так, все ж таки. Зараз яшчэ што-небудзь парамантуем сабе. О, бачыце, мы з сабою гэтую цацку цягаем. Медведяня. Я ўжо і забыўся. Так, шкарпэты не... Вось гэтая падкладка 93 у нас яна была. Трэба адрамантаваць, каб было 0,2 градуса. Тут яшчэ 1,1 будзе. Вось гэта адрамантаваць, все ж таки 0,8. І вось гэта, амаль што 1 градус было. Тож гэта быў больш якасны рамонт у параўнанні з гэтым. Дзяўчына есці хоча. Яшчэ не змянілася нічога. Так. Что мы маем? Пять, хай будет 5. З іншага боку 3 буде дастаткова. Так. 48 и 3. 51 запалка засталася. Гэта калі што было 90. З нас вось гэтая лакацыя высмактала вельмі шмат запалак. Пакуль мы тут былі. Так, ежы мало. Пойдем. Что мне сейчас остается робить? Я упэўнены, што колькасць здароўя нашага нам дазволіць дабегчы. Стаміна, ўсё гэта ён. Стоп. Чуганік. Я забыўся на чуганік. Дзякуй Богу. Ось гэта я б зараз даў бы маху. Так, давай яшчэ паспім, бо мы будзем бегчы. Калі у нас на дворе такое захаваецца, будзем бегчы пастаянна. Бля.
Вибачаюся, але по-іншому не скажу. Надто моцний ветер. Я вот такий ветер не пройду, і добре, що я не пішов зараз. Здранцвів би за хвилину. I'm not sure I can carry much more. Так, їжі нема. Головна проблема. А там гэты... Чакай, ну, 3. Гэты ляжыць далёка. Далёка, вось тым больш, што, бачыце, побач з ім ходзіць. І вось той ходзіць. Да. Сярэдзіна дня, ну давай чакаць. Типу накірунак толькі змяніўся ветру. Ну, спадзяюся, што не толькі, што і лагодней стала хаця б крыху. Валера, што я не ідзе сюды да мяне бліжэй усё. Так, добре, пробігаємо. Так, ежа. Я не памятаю, там будзе волк. Там будзе чорны волк у нас на шляху. І не адзін павінен быць. Таму што раз тут яны аднавіліся, то і там таксама павінна аднавіцца. Нам галоўнае, каб на нас шэрыя ваўкі не напалі вось тут. Бо мы згубім час, згубім ХП. Sure getting cold. Ти ж... Блять, ну ти поглядzi, ну. Ви бачите, дзе яны бадзяюцца? Сволочы шэрыя. Ой, ачмурэна. Яны вось там былі ж пастаянна. Warm up a bit. Пипец. Ну что, подкрадаемся, будем лупендить з адлегласці, хотя б перастрашым их, але ж у нас 10 стрел. Не надо, мы уже тут их полупим. И руки будут трясться у нас от холоду. God, I'm starving. Тебе зараз не гэтая галоўная праблема, ведаеш? Не тое, што ты галодная. Халера, ну чаму яны тут з'явіліся? Мабыць, гэта ўсё ж такі гульня неяк тут падкручвае гэты момант. Я іншага выйсця не бачу. Да халеры паўсці тут на кулкішках.
Вецер ще не з того боку, куди нам треба, але інакше ніяк. Так. Так, ніби позбігли контакту з ними, добре. Так, там у нас буде ще один. Але той чорний буде, так, і... Ну, ми його можемо забити, відомо. Тільки забити, але не лутати. This pack is getting kind of heavy. Сука. Хтось із їх там близько підійшов до мене надто. І почув. Давай, малая, давай. Нам треба хоча б до печери той доповзти. Там спиниться, одогреться і йти далі вже. Бо тут нема ніякого притулку. Сміття забираємо. Глядим волка. Не бачу. Добре. Мінус одна проблема. I've never been so hungry in my life. Ось мене цікавить тільки чому, коли ми бігаємо, у нас температура не піднімається. Мне подається, каб я бегал у этой шубе медвежьей, я просто пол был мокрый от поту. Так, давай з'їмо. Леха, у тебя Steam профиль скрытый? Не? Не. Так, говно. Говно. Нам на дворі не дозволяє розпалити факел. Нам як мага хутчэй треба бігти до печори нашої. Тим часом у нас типу лепше надвор'я стало, але ну, каб розпалити вогнище не запалками, але тим не менш. Это небезпечно, ми згубимо шмат хп. І березова гарбата скончилася, каб обновить гэтае хп. Але... I could eat a horse. Let's see. Я могу ось тут. Давай тут. Бо вже нема куди One little терпеть. fire. Нам треба розпалитися, нам треба вуголь закинуть, нам треба гарбату собі поставить.
Так, дзе мы тут дзе? Колькі у нас будзе адпачынак сагравання палова толькі, добра? Можа дасі мне хаця б дабегчы да пячор з паходню? Блядь, ну... Ну зусім кепскі, ну што гэта такое? Та ідзі тут, пекла, дзеўчына. Твою ты мать. Просто горшае з горшых. Тады я табе знайшоў, Макс. Магчыма. Калі табе трэба, Лёха, я табе магу кінуць гэты лічбавы код. Запрасіць у сябры. I'm gonna need to eat soon. Калі так хочаш дадацца ў сябры, то, калі ласка, запрашаем. Зразумела. Та схавай ты, божухна, недарэка. Кінь, дзякуй. Зараз. Зараз зробім. Так. Гэта... Да сяброў трэба ісці кудысьці тут. Community Friends. Так. Знайсці гэты. На, выкарыстоўвай. Так, усё, паляцелі ўніз. Так, мароз, усрацца можна. Але у нас была хвіліна, калі мы не мерзлі. Гэта добра. Так, вось яно дрэва. Там за гэтым дрэвам будзе нас чакаць. Хацеў сказаць мядзведзь, але ж дзякуй Богу не. Там толькі воўк. Ды і тое, калі заспаўніцца, бо гэты не заспаўніўся, а мы іх білі амаль адначасова. Так, камельчыкі. Галіна ляжыць. Лепш узяць адразу. Так, пуста. Ці як там кажуць радзёрно? Чыста. Так. Тут няма. Так, котка нас чакае, там унізе чую. Крацей, гэта не запаў... Вось дзіўна. Чаму тыя хлопцы шэрыя заспаўніліся, тая зграя? А тут ваўчына не заспаўнілася. Бо мы яе білі першую. А тых мы білі пазней на дзень. Вось гэта гульня вырашыла паднакакаць нам. Так, тут усё. Бежим, трэба сагрэцца. Ось так. Паходню ў рукі і ідзем. Там ліхтар, там воўк будзе, нам трэба будзе яго паляваць. Ну, мусіць быць, бо тыдзень дакладна прайшоў. Адзінае, што... Я памятаю, нам трэба было адпачыць добра, бо там два пад'ёмы. А мы
мы сюды бегли. Будем стомлены. Як мы там? Ага, ўжо амаль ноч. «19». Ну, гэта на сотні нам хопіць. Так, я спадзяюся, ты, Лёха, ўжо пампаваў? Як мне гэтая бляха збіць зараз? Я зразумеў. Твоё паведамленне я не гэтае не забяру. Цікавы функцыянал. Запосціў і ўжо не выдаліць. Во. Тое, што мне трэба. Забираю вуголь. Так. Мне подпадшить насамрэч, колькі у нас там? 47. Альбо да раніцы мне трэба адпачыць, альбо мне трэба адпачыць на пераход. І так і гэтак мне трэба. Так, давай-ка мы з табой вось так паступім. Пойдзем пашукаем нашага сябра ваўчынага. Так. Ось так. Та ти, бля, жартуєш. Все, гэта ён. Хадзем. Можна нават не дараніцца, просто адпачыць, потым узяць усё, што трэба пайсці. Усё роўна мы будзем адпачываць перад выйсцем з пячоры. Так. Аватар Fallout. Так. Як ён завецца там? Нейкі бой. Fallout бой, можа быць. Штось такое. Пакуль што не бачу нашага сябра блахастага. Шкада будзе, калі ён не зарысаецца тут. Эй, хто живий? Нема. То, мяркую, нам прийдеться жити за кошт рагозу. Що не вельми добре. Ну, потім нам сюди треба буде везти. Ходімо, знайдемо якого вуголю.
старую походню. Лутали, лутали. You do with trees? Because I'm gonna eat a tree. Так, тут вуголю нема. Тут нема. Там, хутчэй за ўсё таксама. Дзіўна, што ваўка няма. Яны ж павінны рэсацца штотыдзень. І тут на табе. Так, што я прапаную ў такім выпадку ісці назад. Это не вугаль. Так, ці мы будзем там ставіць... Ну, вады можна паставіць, што нам з гэтага. Шкада, ежы няма. А мы адхіляемся за кошт таго, што ў нас будзе сон здаровы і крэпкі. Гэта факт. Бо нас ніхто не патрывожыць на тым месцы. Пераробім усе паходні кепскія, падрыхтуемся, карацей, потым адпачыўшы пойдзем. Пайшлі сюды, мабыць, тут яшчэ можа быць кавалачак вугалю. Не, нема. Так, дайшлі. Дайшлі. Распаліліся. Давай сюды. Не ведаю, наколькі трэба вугільчык выкарыстоўваць, все ж таки ёсць крыху у нас палак. А гэта будзе. Гэтае хай будзе. Всё, ваду ўзялі. Гэтая бляха. Ну давай, паходь, пасцялілі. Дадалі. Пакуль паразбіраем гэта ўсё. Да, лакацыя бляха суворая. Тут пытанняў няма. Пытанняў няма, гэта дакладна, вельмі сувора. Мы згубілі каля 20 стрэл. 3 заходы нам спатрэбілася, каб зрабіць тое, што нам трэба было зрабіць. Яшчэ каб з самага пачатку было ведаць, куды ісці, як ісці, то мы б не згубілі адзін стрым, па сутнасці. Ну і адзін заход. Можна было так, каб загадзя ведаць усё наперад, то мы б справіліся хутчэй. Але як выйшла, так і выйшла. Так, толькі што ў нас з ежаю бяда. Можа, ведаеце што? Да расплаўлення. У нас жа ж там ляжыць... Як яго, алень.
Можа да яго падскочыць да гэтага аленя. Все, заправляй, как не носить 2 тары. Так, і вось гэтая трэба адысці сюды. Ці мы паспеем да распаўлення 12. Вечар. Каб сабраць з яго мяса, Right now. каб у нас все было добра. Гарантавана добра. Зараз мы бахнем рагозіну і выскачым на двор. Спадзяюся толькі, што ўсё нам дазволяць. І на дворе дазволяць, і надта мы змерзнем. Так, надвор'е неблагое. Ну такое. Карацей, ветер гэта перашкодзіць. Вось ён ляжыць там на пагорку. Зараз будзе смешна. Дзякуй Богу, я лук з сабою взяў, не выкідаў, але калі мы залутаем яго, зарэспаецца рэсніца воўк і прыйдзе да нас на пах мяса. Што, малеча, дачакаўся ты мяне? Гэтая бляха 5 хвілін на паўкілаграма. А калі так, 35. Ну, памерзнем. Хер з табою. Затое мы залутаем усё. Так. Ляжым, хаваемся, лягаем спаць, адпачываем. It's so cold. To think. Ось так. Каб надзейна было, каб дайсці. Та усялякае бывае. Так, ХП адновіцца траціна за ноч. Павінная б насамрэч аднавіцца. Ну, паўкіля нам толькі што. Гэта так. Сліну пусціць. I'm starving. А, я забыўся, што я дроў мала кінуў. О, блін. Все дурны. Я ж не кіну нават дастаткова. Халера. Come on, little fire. Come on. Так. І все. Гэтае мы тут размясцім. Я маю на ўвазе скуру. Так, і гэты давай сюды. Па сутнасці ўсё. 11 хвілін, кажа нам, да закіпання. Не, даражэнькі мой. Будем больш. Ось так.
14 хвилин. Мы мусим протрыматься. Як мы там почуваемся? Так, ну что, 2 достатково мертво. Все ж таки походні на 30% доволі редкі. 5 сіль повинна хапіць, каб перайсці гэтую пячору. Ну, давай так ось. 2 возьмем зверху. І... ну так, каб ноч толькі ператрымацца, да і ўсё. I'll rest soon. I'm gonna faint. Што мы там? Гарбату я пить не буду. Гарбату мы притрымаем. Давай вот так промотаем час. Man, this pack is getting kind of heavy. Я ось думаю, ці ставиш ще. Я тут я копаю. Поднять. Усё. А яно стаіць. Будем лягать спать зараз один, а только я хочу себе подрыхтовать, каб уже раніцаю голову не дурить. И просто идти, очнувшись. О, лучше. Все, больше ничего. Там можно было кавы напарить. Так, что у нас есть? Слушайте, у нас на гарбату ні халеру не засталося. Нам вельмі необходно назбирать березовые коры. Гэта ще нам дасть магчымасць неяк пратрымацца, але ж яно не аднаўляльнае. Да. Давай, пі. Лягаем. 8 спачатку. Ой. Там у нас я бачу, што калорыяў няшмат. Каб толькі гэта не было чырвонае. Чырвонае, мы згубілі бонус. Я згубіў бонус 5 кілаграмаў, якія можна перасоўваць дадатковыя. Блядь. Якім чынам ты, курва малая, так калорыі гэтыя вытраціла? Толькі паглядзі на гэтае, ну. А зараз, бляха, думай, што рабіць з гэтым. Так. Нам трэба пазбавіцца ажно 2 кілаграмаў. Гэта скідаем. Гэта паўкілаграмы. Засталося кіло 300. Ліхтар, не. Так, ось так. Каб нам ще наїстися було б добре. I need to Ну find что? food. Да ёб твою мать, только что ж ели.
Ежа гэта бяда. Ніхуя не бачна. Так, што ў нас з плюсаў маецца? Ага, у нас паўночнае ззянне. Я правильно зразумеў? Калі паўночнае ззянне ў нас там, то будзе кепска, калі ён тут з'явіцца воўк. Маецца на ўвазе. Будзе грызці ад душы. Давай, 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 падымай калені. Так, я выбачаюся, мне трэба завесіць акенца. Так, спадзяюся, што ўсё добра. Дай толькі дайсці да бяспечнага месца, я потым праслухаю трансляцыю сваю. Так, ось тут мусіць быць ужо бяспечна. Так, чакай, паслухаем гук, ці ёсць. Ну, мусіць быць добра, не? Так, ось тут наш спуск. Там, падаецца, і спуск, і пад'ём у нас мусіць быць. God, I did anything right about now. Ой, так, хадзім. Але ж аэрадром таксама не лепшае нам. Лакацыя праз тое, што ежы там ні халера няма. Так. А ведаеце што? А вы не ведаеце, а ў мяне ж запас ежы ёсць унізе. Угу. У нас же ж там і алень быў, у нас же ж там быў і рыба. Слухайце, дык. На кой халеры мне зараз ісці ў лакацыю, дзе няма ежы? Праз даволі вялікую пячору. А давай-ка мы зробім наступным чынам. Мы пойдзем назад, спусцімся ўніз да той сядзібы. Паяму, адпачнем, падымемся і пойдзем.
Будем сытые, моцныя. Але ж я дурань. Слухайце, ну гэта ж можна было рабіць спачатку. Якой халеры нам трэба было сядзець тут? А яшчэ прамовы. За тое, што мы сытыя. Ой, бля, придурак. Что я могу сказать? Адзінае, што нам прыйдзецца пачакаць перад выйсцем, мне падаецца. Хаця з іншага боку мы можам даскочыць да той сядзібы і без раніцы, без прыходу раніцы. Нам толькі вагу галоўнае зараз сабе выраўнаць. Каб 5 кілаграмаў, якія дае заплечнік. Ім скарыстацца. I've never been so hungry in my life. Так, о, паўночнае ззянне скончылася. Тыпу... надышла раніца. О, вадаспад блакітны стаў. А то быў зялёны смарагдавы, непрыгожы. Вера, гэта ж трэба было так лапухнуцца з гэтаю ежаю. У нас і бонуса ад кіла зараз няма. Праз гэтае, што мы, бляха, не сытыя. Эй, краці. Лохудра тупая. Так, давай-ка мы зараз возьмем паходню. Глядзі, гэтае мы скідаем. Яно нам тут там не трэба. Вось гэтае нам там не трэба. Вядома, што мы і гэтае з сабой не пацягнем. Якой халеры, правда? Спальнік хай будзе. 2 літры вады. Відаць, нават ваду пакіну. Вуголь, вядома, не трэба. Ось так. Обана. Так, каб дайсці. Не працягнуць ногі. Вось і ўсё. І мы можам спускацца нават без заплечніка. Правда ж? Ну, у цяпле. Так, добра. Папілі вадзіцы і пайшлі. Наямося як коні, выспімся як козы. I could eat anything right now. О, бляха. Ззяння нам не хапала, кажуць. На табе ззяння.
Так, драпежнікаў тут не было каля хаты, наколькі я памятаю, то бок спуск бяспечны. Толькі адзінае зараз паходню іншую возьму. Боже, квітанкі, вітанкі. Калі ты ўжо гэтай зімы выйдзеш, вясна на дарозе, на парозе. Толькі не тут. Ты не пра гэтую гульню. Вітанашкі, як твае справы? Дзе там Ян? Не ведаю, не аб'яўляўся. Пакуль што на гэтым тыдні, мне падаецца, ніводнага разу не было. А вы ўжо завершылі агучку таго фільма, які ты мне раю паглядзець? Ці я магу ўжо пашукаць яго, каб агучку? У сэнсе, каб паглядзець на кінакіпе, ці дзе там, які я раю паглядзець, но... Там пра бітву. Бітва за бітвай, нешта такое. Ну, там павінен быць... Дель Торо, падаецца... Хто там ще? З Титаніку хлопець. На кіноскрині. Добре, добре, пойду глядець. Леонардо Ди Капріо, так, Черепашка-ніндзя. Зараз наїмося нарешті. Так, вода йо. Давай сюди. До речі, мабуть, буде зараз ісці лепш цеплей у гэтых пальчатках. Нем-нем-нем. Нем-нем-нем. Пахлябалі. Усё, лягаем спаць. Хай будзе палова, гэта у нас вось так. А ты калі кажаш, што працуеш, ты маеш на ўвазе агучку, ці... Бля... Меня ўжо нас тут замкнула. Завірухаю. Добра, мы хаця падхілялись. Маеш на ўвазе агучку, ці што іншае? І звычайную сваю працу. 1-1, а гэтые дае 1-1. Ну, пакуль што тое самае. Так. Мне падаецца, нам прыйдзецца чакаць. Не, працы на працы багата. І без агучкі. Тут 2 кавалачкі. Не, у завіруху я не дайду. Не дайду у завіруху. Нам трэба чакаць іншага надвор'я. А вось гэтыя 2 кавалачкі рыбы я б з сабою взяў насамрэч. Я б з сабою взяў, колькі яны важаць, толькі пытанне. Выскачалі, узялі назад у норку. Яны у нас важаць 2,8. О, толькі 1 кавалачак прыйдзе з сабой цягнуць, бо я не падымуся. Та нічога. Окунь, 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 давай які-небудзь сюды, а гэта 2 вось сюды. А будзем ведаць, што мы гэта з сабой пацягнем. Тыя з кагосьці аднаго з тых 2 мы з'ямо, надгрызем, так бы мовіць, а потым гэтага мы з сабой возьмем наверх. Так, а гэта мы яшчэ не дарабілі. Ну, нічога. Так, трэба час скіпаць. Валера, толькі у нас ужо амаль вечар.
А я не хотел, каб быў вечар. Халера, бляха, не спыняецца ён. Гэтая звіруха. Няўжо нам уноч трэба будзе ісці? Ну давай, вырубайся. Ну и как тебе? Наверное, то поглядzi, нам придется всю ночь вот так сидеть. А? Где справедливость? Гуля. Таки план сапсовала. Ну нечто там дзьмуе. А ну покажися. Ага. Зразумела. Можна ісці. Где наш стол? Вода. 2.38. Man, this pack is getting kind of heavy. Добре, хай стоїть. Так, один кавалок ми з'їмо. Я впевнений, другий покладемо в кишеню. Жух. Ось так, добре. Ходім. Так, Люсівель, вітаночки, шановненькі. Так, Твич по вияві показав, що тут трактор поле копає, а тут нічого не копає, та ладно. А откуль там виява трактора узялася? Та ти шо? Я ж міняв, я докладно міняв. Не може бути гэтага. Як твої справи? Так, зараз ми йдемо у печору. Давай подбежим нават. Чому б і ні. Ночуем і пердолем у аэродром. Гэта мабільная праграма Твіча, яна вельмі цікава працуе. З гэтымі мабілкамі адвечная праблема. Упэўнены. Добра, ще усё бачно так уначы. Та не скуголь. Іди спокойно собі. Ну, блядь, ты заебала. Что за девчина? Другий раз за сёння уже. Тебе что, бляха, абцасы там подкосил хтосьці ці что? Ну, и больно ніяк не сунять, пакуль мы не дойдем до гэтага. Ой, каб цябе ліха. Девчина. Написано Long Dark Tractor. Не може бути такого. Не існує такої гульні. Давай, залазь. Зараз зробимо. Фантазеры вы. Давай, перепронаемся. Кошки. Оп, поползли.
Так, залазім у пячору і адпачываем, а потым ідзем ужо далей па нашым шляху ўнутры пячоры. Дзякуй Богу, што з боллю яна ўсё ж такі мае здольнасць падымацца. Гэта добра. Oh, so cold. Я бачу, курт підбяжить. І хто гэта? Гэта трус? А у меня каменчика нема. Ай-вай. Бо я каменчики поскидав. Так, все, ходим сюда, будем лягать спать. Так, ну, придется, мабуть, годинок 7. Каб быць абсолютно очунявшими з гэтым максимальною цягавітасцю. Так, воду попілім. Добре, сюди. 7. Угу. Акурат до ранку дотягнули. Узяли колькі воды, этого повинно хапіць. Вуголь. I'm not sure I can carry much more. Ліхтар узяли. О, подобрал. Давай поглядим, что нам треба перапрацаваць. Да халеры, нішто у нас там сапсуты гэтых выкарыстаных паходняў назбіралася. Так, усё. 35. У нас бонус павярнуўся да цягавітасці. А, не. 35, гэта вось заплечнік у нас. Які я цягаю. Так, то бок мінус 2 кілаграми. Тут каменчики тканіна. Давай вось так, ежа. Угу. Пакуль што так пойдзем. Угу. Што мы маем? 2 кілаграми. 2 кілаграми, якія трэба пакінуць будзе, але гэта 100% будзе вось тут. І. О. Нам столькі не трэба галінак. Угу. Нам 3 дастаткова. Вуголь нам патрэбны з сабой, каб жыць і добра, але... Давай так. 5 возьмем з сабой. О! І пакуль мы дойдзем туды, у нас ужо павінна будзе паходня хаця б адна загараць. Так, тут штосьці бачу. А так значна лягчэй ісці з заслоненымі вокнамі. Это не тое, што ў прыцемку ісці.
Добре, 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 пакуль. Не забываймся на тое, што у нас у кішэні рыба. Дзеля гэтага запалімся ўсё ж такі. Бо раптам, калі ён ёсць, я пра ваўка. А ён ёсць. Ты хадзі сюды, хадзі, хадзі, хадзі. Адзінае, што яго не бачна, халера. Я тут побач быў, гэтая, бля, магчымасці, які дае паходня. Нейкія яны абмежаваныя, калі я яго кідаю пад ногі сабе. Давай, давай, давай. Яму хочацца, вельмі хочацца рыбу ў мяне адціснуць. Ну давай. Ён адсюль ці адсюль будзе. Не, вы гэтае бачыце? Падыходзіць і збягае. Нейкія яны абмежаваныя, акурат думкі пра людзей. Людзей гэта таксама тычыцца. І ведаеце, што я зараз зраблю? Я проста яго прыгатую. Каб не вытрачаць нам. Недзе тут быў, правда, у нас? Ага, 8. Вогнішча. Так, распальваемся, закидываем туды, мяркую, што 2 кавалачкі вугалю, все будзе добра. Абмежаваныя магчымасці дае нам гэтая бляха паходня. Бо кідаеш пад ногі, а яна табе свеціць не так, як калі паднятая, ну зусім не свеціць. Добры растрымоў, давай, давай, дзякуй вялікі, што зайшоў. О, ну гэта шыкоўна, слухайце, 4 кілаграмы. Шикоўненько. Добры растрыму, поток у плыні, струмені, як толькі не завуць на твічы. Гэтыя, бляха, вынаходніцтвы усялякія. Мяса паесці, ну так, у мяне ёсць рыба, калі што. О, бачиш, я гэтую рыбу з сабою цягаю, бо яна вітамін С мне дае. Так што... Так, толькі што я... Калі пакіну мяса тут, можа яно сапсуецца. З іншага боку, дзякуючы кулінарыі, хай псуецца. Ну, так, і скоро давай сюди. Побана. Старий тлушч сюди. А коня під паху. Так. Сюди, так. Оп, оп. Выдатно. Почекали. Зняли. Воду попілі. Мабуть, навіть ось так зроблю. Обана. Ось гэта сюди, гэта з собою, так. Поклали. Поклали. Блять, штосьці мне ну зусім не шансуе на паходні, які яна дастае пасля выкарыстання. Куди ти? Вугалю.
Блять, ну это просто... Да иди ты нахер, боже. Пойдем. Так. Груза у нас хапае, а мне тут нічого не трэба. Все, идем. Трымаем шлях на гэтым. На аэродром. Так, гэта па сутнасці другі дзень. Ці не, гэта першы дзень яшчэ. Што мы сабе збілі цягавітасць. Ну нічога. Праз 2 дні адновіцца. Мы павінны ўсё ж такі дайсці да гэтага бункера. Ту-ду-ду-ду-ду. Давай, чапляйся. Гэта вугельчык злева, я бачу яго. Ай, ты мой родненькі. Хадзі сюды. Ну нічого, а ось тут видатно. Так, пам'ятаю, што пячора разгалінаваная. Адносна складаная была. I'm not sure I can carry much more. Добра. Тое, што ў нас ёсць вугельчык, это вельмі добра. О. Так, на гэта мы з сабой, бо нам галінкі таксама трэба. Соль, падаецца, не? Не, не соль. Це нічого. Так, давай туди сходимо, падаецца, там быў лут. Там быў лут, памятаю, што ён быў. Не. Гэта краху іншае, добра. Альбо там ісці вельмі далёка да той пячоры, альбо... Ну, крацей не хачу. Так, выбачаюся, Лёха, ўжо 240. Да, ну якія 240? А што ты кажаш? Мы ж толькі 200 размянялі, вось, падаецца. Ля. Зараз пакажу. Кай. Во, 207. 240. Ну, толькі падаецца, што лятуць гэтыя дні. У гульні. Па факце ж не.
Лёха. Ты подлічы лепш, колькі нам стрымаў трэба будзе зрабіць, каб пражыць 1000 дзён на стрымах. Зможаш падлічыць? Ты за стрым колькі дзён? Ну, глядзі, вось, зараз у нас якая нумарная частка стрыма? Тут толькі вогнішча можна сабе разбіць. А тут... Ой, нават вугельчыка не пакінулі. 39, правда? 207 дзён. Адпаведна. Грубо кажучы, у нас на один стрым ідзе 5 дзён. То бок 1000 дзён, гэта будзе каля паміж 200, 200-250 стрымоў. Гэта рэжым выжывання? Так. Так, Люсівель, выжывання. Тут ёсць асобная галіна задач у выжыванні. Мы яе і робім. Ну як, ужо амаль зрабілі. Тут нам літаральна нічога не засталося. Шлях налево, я не памятаю. Здаецца. Пусто? Не. Дай хоць штосьці. Я не ведаю, ці я правільна іду. Я вельмі на гэта спадзяюся проста. Там нешта святлее. А, гэта вода. Кроплі падаюць. Я спадзяюся, гэта адзін шлях, два шляхі да аднаго месца. Бо і тут наверх, і там наверх падымалася. Ага, паліва. Дзякуй. Дзякуй вялікі за паліва, але... Ведаеце, што з вашым палівам? Што гэты катошак азначае, Люсівель? Які грае на піяніна. 156 стрымоў. А, чмурэць. Шаленства. Мяжуе з шаленствам, правда? А гэта азначае, што знойдуцца тыя, хто будзе паважаць за гэтае, альбо асуджаць. Ну і яшчэ будзе нейкая праслойка балотная, якая не вызначыцца, а што з гэтым рабіць. Так, чамусьці ўніз папаўзлі. Чаму? Але мы тут не былі, правда? Мы ж наверх не падымаліся, вось так круто. Я спадзяюся, што мы ідзем туды, куды трэба. Дуже драматычная музыка нейкая гурае. Гэта праўда, так. Гэта мы адрозніваецца гульня тым, што яна спрабуе цябе трымаць у напружанасці. Праз музыку ці асяроддзе. Давай налево. Боже, колькі калідораў. Ну, тое, што вугаль ёсць, значыцца, мы тут не праходзілі па гэтаму калідору. Ой, ой-ой-ой-ой, ёсць верагоднасць, што мы заблукаем. І гэтая верагоднасць немалая.
Так, трэба пазначыць, што мы вось так шлі. Вось сюды. Што мы тут былі. Вось так. Яшчэ вугільчык. Тут больш прасторна неяк. Тут пячоравыя пакойчыкі. Нейкая камуналка, ці што гэта ў нас? Так, Юэлайт, бо галоўная гераіня любіць драматызаваць, так. Драма Квін. Можа і такое стаць быць, ведаеце? Яна па факце, па лоры, наколькі я памятаю, ці то навуковец, ці то лекар. Хутчэй за ўсё і то, і іншае. І вось на гэтым завязаная сюжэтная кампанія, што яе папрасілі аб дапамозе. На самым пачатку. Яна свайго сябра, хлопца у мінулым, яна папрасіла ёй дапамагчы. О, мы выйшлі. Халера. Я не ведаю, ці мы праблукалі да халеры, ці мы проста выйшлі, але мы выйшлі. Так, выбачаюся. Выбачаюся, гэта... О, павярнуліся. Гэта ў мяне выскачала епіты. Калі вы вось у Польшчы жывяце, то ведаеце, што гэта за праграма такая. Так, ведаеце, мне трэба паспрабаваць з'есці. О, выдатна, каб не смярдзець тут. Мы з'елі рыбу. О, я выйшаў не туды. Я выйшаў не туды. Ведаеце, дзе мы знаходзімся? Мы ў забруджанай зоне знаходзімся. Так. Хадзем далей блукаць. Хадзем далей блукаць. Шыпшыну пазбіралі. А нам трэба выйсці на аэрадром. А не сюды. Навуковец, астролог ці натруцы. Я спадзяюся, што не. Карацей, там ёсць нейкая хвароба у нейкім лагеры тут, на гэтай выспе, на востраве гэтым, Вялікі Мядзведзь. Вось. І гэтая хвароба, карацей, па словах тых, хто выклікаў Астрыд, яна смяротная. Вось. А яна, тыпу, вірусолог, ці хто яна там. Яна кажа, што у яе ёсць антыдот, бо яна ведае, што гэта за хвароба, і гэта ейная віна ў тым, што гэтая хвароба тут узнікла. Вось гэта быў сполых захворванняў. І праз гэта яна такая, тыпу, я мушу вам дапамагчы. Карацей, лячу, як доктар Айбаліт. Так, мы адтуль, давай сюды. Я спадзяюся, мы тут выйдзем да аэрадрома. Я памятаю, што пячора нібы злучала гэтыя 3 лакацыі. Але, блін. Ой, як я спадзяюся, што ўсё ж такі гэтыя 3 лакацыі аб'яднаныя паміж сабою. Гэтую пячору, бо калі не, нам прыйдзецца ісці даваць далёкага кругаля такога. Там яшчэ тлее. Сифіліс не, сифіліс гэта не вірус, падаецца.
Чакай, сіфіліс. Пранцы. О, пранцы завецца, гэтая хвароба. Па-правільнаму. Глядзелі серыял «Запіскі юнага лекара» з Рэдкліфам? Не глядзеў. Ён яшчэ ў нейкім серыяле зняўся, нічога. Мне падаецца, для яго апагеем стала гэтая... Вось так. Чалавек швайцарскі нож. А тут яшчэ нейкі лекар. Так, зноўку кроплі. Пранцы, так, пранцы. По-беларуску сіфіліс. Падаецца, ва ўкраінскай таксама ёсць гэтае слово. Так, все, тут няма нічога нам цікавага. Праз гэта нават ёсць як гэта праклён. Типу лаянкі. Пранцы табе. За тое, што ты учыніў. Так, ле. Нам трэба будзе распальваць вогнішча яшчэ. Так, а паколькі... О божух, ну гэта што такое? Бачылі? Так, слухайце, мне пады... Ага, тут пячоры проста. Просто мы тут былі. Мы тут былі. Я магу распаліць вогнішча? Ля! Ляша робіцца. Не трэба паходні, і паколькі мы тут былі, і ў нас было 2 шляхі. Я прапаную наступнае, хлопцы, я прапаную ісці. Я прапаную ісці з пячоры туды, куды мы выйшлі. Мы там паварочваем направо, выходзім праз чыгунку. Вось, і пераходзім да прамежкавай гэтай лакацыі. Дзе дэпо чыгуначнае. Бо я так мяркую, што няма тут выйсця іншага. То бок аэрадром. Можа, калі звязаны з гэтай лакацыяй неяк, але ж... Ой, не ведаю. Крацей, прасцей будзе выйсці і пайсці па гэтай, па вядомай дарозе. Так. Лічу так. Блять, ну ты просто немагчыма робіш, дзеўчына. Ну як так можна такія кепскія даставаць? Дзякуй, трэці. З усяго таго, што магла б зрабіць, яна дастала толькі 3 нармалёвых. Ну, 4. 1,42. Так, вяртаемся. Бо, калі мы будзем бадзяцца па гэтай пячоры, я лічу, што мы страцім вельмі шмат часу. А ў нас што там? Часу мала. То мы хаця б дойдзем да нашай лакацыі, якая з'яўляецца прамежкавая з дэпо. Вось, і ўжо адтуль пацягнемся ў аэрадром, хутчэй за ўсё на наступным стрыме. Магчыма, мы яшчэ паспеем на гэтым стрыме дайсці, але гэта будзе бачна, калі дапаўзем да прамежкавай локации.
Так, толькі перад выйсцем трэба будзе апрануцца цёпла. А вугельчык няблага было б зацягнуць усё ж такі туды. Вугельчык гэта карысна, ён тут не патрэбны. У гэтай пячоры тут яшчэ заспаўніцца да халеры. А мы ў той бок хадзілі? Ой, не ведаю. Хадзілі ці не. Ось сюды. А Лёха трыпак. У трыпака таксама штосьці ёсць такое. А можа, слухай, гэта трыпак? Францы. Пагугліце, у каго ёсць магчымасць зараз, каб прасвяціць і падвысіць веды. Так, давай, сюды. Гэта мы падымаемся. Давай вось так. І вось так. Можем рухацца, можем. Добра, пайшлі. Толькі я памятаю, што там быў воўк на вяршыні. І тут ще каля вось гэтага вось возера, да якога мы амаль спусціліся, таксама бадзяліся два воўкі, але вось гэтых мы абыдзем, і там магчымасць была, я памятаю, іх таксама можна было абысці. Паколькі мы ў гэту лакацыю павернемся хер знает калі, то лепш усё пазбіраем. Мы тут хавалі, калі памятаеце, недалёка косткі. Была у нас такая задачка. О, вы, паскуда. Стоп. Гелікоптер. О, гэта я, дурань, гэта аэрадром. Тьфу ты, ёб твою мать. Калі тут гелікоптер, то недзе паблізу з намі павінна быць... Ой, котка. Пума. Мы зараз у куце знаходзімся. Аэрадрому. А дзе ты пабяжыш? Давай, ты да мяне спускайся, а не ты рыкаеш. Ось так табе ў насяру. Будеш ведаць, на каго рыкаць. Гаўно. Gotta warm up somehow. Так, дзяўчына хоча сагрэцца, но мы да бункера то ўжо дапаўзем з табою, я спадзяюся, ды там сагрэемся, не? Пранцы, сіфіліс, трыпер, так і ёсць трыпер. О, дзякуй велічэзны, Лёха. Бачыш, што інтуіцыя працуе.
подсказывает, что треба. Так, все взять. Не подобается мне надворье. It's so cold. I just want to lay down for a bit. Не подобаецца, неяк яно збіраецца на гэтае, на завіруху падаецца. А мне гэтага не трэба. Таму ведаеце што? Давай вось так. Зараз мы гарбаткі сабе нейка падагрэем. Come on, little fire. Давай вугельчик. Так, і пакладзем з табой, о, рэйшу. Давай. Шикарно. Во, вось так трэба даставаць. А не ты, бляха, два з усяго вогнішча. Якія можна было б узяць толькі. Так, усё, пайшлі далей. Крыху сагрэліся. Котка не раве. Што кажа аб тым, што яна, мабыць, не рэснулася, калі мы сюды заходзілі. І гэта добра. Нам ваўка хапіла. Так, ці вось гэта пад'ём, куды мне трэба? Ён нібы выглядае, што такі... І наколькі я памятаю, іншага і не павінна быць да той сядзібы. Так, тут я наколькі памятаю, мядзведзі няма. Толькі ваўкі могуць нам сустрэнуцца, то бок больш-менш бяспечна ідзем. А адкуль ведаеш? Выбачай. Прапусціў паведамленне, адкуль ведаем. Чытаў. Як кажуць, звычайна ў такіх выпадках сябра распавядаў калісьці. Ведаеш. Я не для сябе цікавіўся, для сябра. Ну-ну. Так, а што гэта у нас тут? I need to find some place to escape this cold. Алера. Падазрона гэта ўсё выглядае, але ідзем. Хай будзе. Все ж таки спадзяюся, што правільна мы ідзем. Не трэба тут уніз. Вось, там скала надвісае. Не, ўсё выглядае так, што нам трэба туды. Усё правільна. Можа, я, вядома, памыляюся, бо я памыляюся часта, але... Накірунак шляху абраны правільна мусіць быць. Як добра хрумсціць, правда, снег? Такі хрум. Прыемненько. Так, ідзем. Так, гэты сябр з намі разам на стрыме. Шалёны. А хто табе правду скажа? На што табе?
Адкуль такая цікавасць да гэтай хваробы? Get back home. We'll warm up soon. Не, калі шчыра казаць, то я памятаю пра гэта і я казала ў нейкім відосе сваім Ваданосава. І гэта было, наколькі я памятаю, ў нейкім гістарычным аглядзе прусаў ці штосьці падобнае. Вось як яны паўплывалі на Беларусь там, і ўсё гэткае было. Штосьці адтуль. І нейкім чынам, карацей, гэта звязана менавіта з прусакамі. Усе ж ведаюць, што гэтых жмукоў рудых называюць прусакі, правда? Вось, яшчэ ваўчына. Так. І вось сядзіба. Ну, давай, хутчэй уже падыходзь. У мяне ежы няма, то ты мне акурат падыдзеш. Таксама ў тое самае месца. Вось тут быў, падаецца. Мы падымаліся, і вось там быў, памятаце, вось мы тут бадзяліся з гэтым радыёстанцыі. Мы бункер знаходзілі вось у гэтым баку. Альберт Эпштайн. Слухайце, сапраўды. Альберт Эпштайн. Вы ж чулі пра гэты прышпіл, што людзі, пачуўшы пра Эпштейна, сталі гугліць, і чамусьці ім шаіха выдавала Альберта Эйнштейна, замяняючы ягонае прозвішча на Эпштейна. І, карацей, Google сапраўды пачаў шукаць інфармацыю пра нейкага Альберта Эпштейна. Потым проста піпец. А нейкія шаіхі працягнулі выдаваць гэтую вось у сваіх гэтых пошуках нейкага Альберта Эпштейна. Такі прышпіл. Стапе. Можна паглядзець на фотаздымак, што мы шукаем. Паштоўкі абраць. Блядь. Чакай. Вось гэтае трэба шукаць. 6 нейкія бочак, 6 бочак жоўтага... О! І во бочка. Вось тут штосьці. Может, тут былі, я спадзяюся, газеты ёсць. Так. Нам сюды, адпаведна. Мы тут былі. Стоп, чакай. Паходнім хапае. Ага. Нормас. Так. І што мы тут знойдзем, дзеўчына, з табой? Кнігу возьмем як паліва. Там вядро гэтае металічнае. О, так, гэта будзе добра, гэта будзе добра. Вось што яе прымушае жыць. Фокусы гэтыя з гульнёю. Ці гэта проста пытанне рытарычнае, што яе прымушае жыць насамрэч. Зараз мы там выйдзем, дарэчы, вонкі, там нас чакае воўк, якога мы забілі. Вот што нас прымушае жыць. Смак ваўчынага мяса. Добрая шапка, пытанняў няма. А больш што-небудзь такое, ведаеце, карыснае, ё? Вось, напрыклад, павесілі б стрэльбу. Чаму не? Ага. Ну давай. Нешкі шкілет, бачылі там унізе справа? Just waiting now, trapped in squalor, brought low by my ambition. Still, I believed I was right. I am right. If we are to move forward as a species, we will need better models for understanding our planet and its potential for creative destruction. Что? Eras when it wipes the slate clean and starts again. I wanted to profit from this knowledge. Probabilistically, my chances were good. A dice roll, yes, but the numbers suggested a favorable one.
Based on my current condition, I overestimated my chances. Ты, бля, пытанняў няма, калі ўсе загінулі. Ты чорт ебаны, вось хто ты. Так, добра. Што тут? Тканіна. Гэта Рюдзігер, я так мяркую. Гэта Рюдзігер. Ага, гэта... О, бэджик. Security Shifts ID Badge. Узяць. Вось табе, дурачок, наступны значок, кажуць яны. Так, ты его отсюль подпаливаешь, правда ж? Давай справаздачу. Writing this while I still can. So there's no question. So someone knows. Хтосьці ведае, што So ведае. it all wasn't for nothing. А, ну ось, дайшло до яго. Дебіла кусок. Феміністка. Рай вже не потрапіць, руки в крові. Kept doing what the doctor said. The writing, the breathing, the mental games. We'll see. Rudiger had been holed up in here for a while. He wasn't exactly happy to see me, the bastard. Just laying there in a heap. But this is how I remember it going down. Гэта іншы чал нейкі? The stalker shows himself. You А, must гэта уже be Рюдзігер pleased записав. to see me as this pathetic creature. To witness this. Did you think the board was gonna sit by and let you just walk away? After everything you promised? If it had gone another way down in that mine, you'd have never even known I was here. Just another hired hand. But it didn't. And now we've all paid. Even you, I think. Unless you have a cure. You wouldn't risk it otherwise. Except you would, wouldn't you? I had not considered this a possibility. Everything that has happened, at least not a likely one. God damn it! Oh, I'm gonna... where's the data? Control yourself. Emotional volatility, lack of inhibition. These are the signs you have been affected like the others, just as I have. I didn't predict this. It is my failure. I regret that. Just as I regret what I have to do now. Don't do it! He rolled over and drew a gun on me. I only got off a single shot, but it was a good one. Enough to put him down. Just enough. I could see he'd already had a bad time of it out there. Can't even keep these pages straight. Gonna rest a bit and then see how far I can get. With whatever's left of me. But maybe I shouldn't make it. А, крацюю, гэта Рюдзігер усё ж таки. Стопе, гэта што? А, заебись. Пакуль я цэліўся, бляха, яно згасла. Как тебе? Дык а што, тут нічога нема? Нам підсвітили наступную кропку. Так, что вы там написали? Так, вось як по-беларуску цель. Гэта мэта. У залежнасці ад кантэксту. Калі ты з чагосьці цэліш, каб патрапіць, то гэта цель. А калі твоя мэта нечага дасягнуць, то гэта мэта.
Спадзяюся, я зразумела адказаў на вашае пытанне. Нашая мэта выжыць. Вось, калі ты кажаш пра гульню. Што, паглядзім, што там звонку. Ох, боже мой. Дзякуй за магнатэрыю. Гэта было галосна. Паладзін, дзякуй. Так. Ветер у храпу, а мы ідзем. Я хочу дайсці да будынка. І мы не можам бегчы, таму што перагружаныя, так? Так, то мы пойдзем да ваўка потым. Давай вось тут на шляху да ваўка скінем усё, што нас абцяжарвае моцна. Мяркую, што гэта вось гэтыя паходні і ўсё. Так. Так, Хадлера, цябе бяры. Што ты будзеш рабіць? О, пабеглі. Бо зараз проста ў твар нам здзьмуе, не хачу губляць хп. Мы застанемся на нашоўку тут. Ой, добра, слухайце, 20 хвілін нам хапіла, каб дасягнуць гэтай кропкі. Ужо разгледзім гэты фотаздымак крыху пазней, нам бы ўсё ж такі мяса з гэтага ваўка сабраць. Бо я бачу, мы тут крыху холодныя. Скрымер, ну. Скрымер, так. Ты ж у хоррор збіраешься гуляць? Не збіраўся. Сэрца слабое. Нервы слабыя, хутчэй за ўсё. А вось на цыцкі хапае, гэта правда. Крывішанка бан ледзь не дала, за што? Што адбылося? А, за цыцачкі? Что так? А что не так с крывічанкой? Что ў гэтым кепскага? Так, ну давай, добра, паскідаем сюды ўсё. Так, усё роўна мы будзем гэта забіраць. Вось гэтае. Вось гэтае хай будзе. Вось гэтае мы падабралі. Це больш нічога, так. Гэты паяс хай будзе у нас на поясе. Так, ну гэта скінем. І гэта скінем, пакуль мы тут будзем усё рабіць. Ось так. Усё, нам зараз яшчэ трэба будзе схадзіць за ваўчынаю. Пап'ем. Потым пойдзем мясам. Так, я памятаю, во шыпшына ёсць. 45 хвілін, давай так, паўгадзіны. О, акурат паўгадзіны нам хапіла. Халера. Пакінуць хату. Як мы там? Можам цягнуць 21 кіль. Што скінуць? Давай, скидаем усё, што можам. Сюды. Вось гэтае таксама, і гэтае таксама, і гэтае. З адзежы нічога, бо нам будзе халадно, калі
Так, ваўкоў не павінна ж быць, правда? Давай вось так. Так, фотаздымкі. Гэтае. Так, і 100 граммаў, 100 граммаў, 200 граммаў. 200 граммаў. Так. Хадзім, ваўка нам трэба залутаць, бо нам патрэбнае мяса. Мы ўжо галодныя. Так, першыя ютубаўскія дысідэнты. Да 100% за нейкую моралізатарскую шляпу. Ага, за цыцачкі. Добрыя моралі. Так, што мы там дзе скінулі, падаецца, вось у гэтым баку. Вось яно ляжыць наш хабар. Дарэчы, сёння YouTube мёртвы, 3-4 чалавекі толькі, але ўсё роўна вам велічэзны дзякуй, хто сядзіць, глядзіць. Так, крыху падмерзнем, затое не будзем галоднымі, правда? Ваўчына? Ой, ну 3 кілаграма, ну ёпта мать, ну дзе ты пасвіўся? Ой, ты што, шышкі еў? Воўк. Can't feel my feet. Аж 3 кілаграмы мяса, уявіце сабе, вось гэта воўк. Ваўчонак максімум. Да, няма гледачоў, бо няма накалу ў чат. Ці як учора ў Раліфа. Я, дарэчы, да Раліфа ўчора не патрапіў. Ну, адзінае, што мы яго зарэдзілі, а я пайшоў адразу, бо ў мяне справы. Учора нават перакладам не займаўся, увіце сабе, колькі было працы. Шмырыць проста. Мне ні халеру не сорамна за гэта, але... Гэтых авервотчаў не зразумець. Іх цяжка зразумець. Так, ну што мы там? Трымаемся яшчэ. Зараз сабе вады напарым. Хаця б 3 кілаграма з'емо. Так гэта нам хопіць толькі, каб паесці. Ваўчына яна не каларыйная. На жаль. На жаль. Все, подпаливай. Во. Да коміну. А Антонана Сметана гэта была лекцыя Раліфа Магільшчыка. Все добре. Так. Гэта мы перапрацуем. Схавай так. Дадаем палки йо-йо. Оп-оп. 43. Давай будем займацца зараз справамі, якія ніхто не любіць. Вось гэтымі. Так, гэта па сутнасці мы пражылі першы дзень у сытасці. Што добра. Мы за гэтую ноч павінны ачуняць, аднавіцца. Так што будзе ўсё добра. Нават не сумняюся. Давай сюды. Так. Пойдзем, скінем гэтае смецце. Я ў любым выпадку тлушч не таплю. Можна было б, дарэчы... А, не можна было б. Не хачу займацца гэтым. Тут яшчэ у нас ёсць ложак, ёсць 2 літрыкі вады, Нормас.
Усё добра, усё шыкоўна. 30 хвілін. Паліва дадаем. Відаеце, што я вось так зрабіў. Ага. Раз, два. І вось гэтае вось так. Адсюль я б забраў усё зараз сабе. Man, this pack is getting kind of heavy. Забирай, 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 малая, усё забирай. Во. Зараз мы толькі, наколькі я памятаю, вопратку. Нам трэба скінуць вугаль. Оп. Добра. Вопратка, якая у нас была. Вось гэтае і капелюшак. І наш шляпа. Штосьці яшчэ? Па вопратцы я бачу. Не, нічога, ўсё астатняе. Во. Ну хай будуць, добра, хай будуць. 15 хвілін. Мы пратрымаемся, я спадзяюся. Во, выдатна. Вось, і вады зараз паставім. Ну, 2 літра нам хопіць. Добра, так. Попілі. Так, вугельчик я скидаць не буду. Вугельчик мне патрэбны самому. Што па вазе? 38. Добра. Калі у нас адновіцца наша плюс 5, то за тое, што мы яму шыкоўна, то ўсё будзе добра. Во, гэтае можна скінуць, дарэчы. Ці не тут, ці дацягнуць. Мабыць, дацягнуць усё ж такі да ангару. І там можна будзе скінуць. Так, я в любом выпадку тлушч не топлю, Дед Максим. Так, гэта варта, каб патрапіла да гэтых. Як яно, цытатнік? Правда? Завецца. Ці гэтае можна кудысьці тут прысабачыць, не? О! Падыходзіць. Добрае месца. Так, ну мы до конца не з'ємо. Пойдем рэшткі пакінем на звонку. I wonder if I can drop any of this gear. Так, зараз паглядзім, што ў нас там па вогнішчы, што па вадзе. Я мяркую, што нам тут не варта заставацца надоўга. Калі што, то распалім сабе яшчэ што-небудзь. 40, 34. Палку нам. Яшчэ вось тут трэба скінуць I'm палку. too tired to think straight. 6. О, дарэчы, у мяне ж гэта шыё. Так, падымаем. Падымаем. Нават не буду скидывать. Добра. Попили воды. Лягаем спать. Зараз я погляжу, что у нас по часе. Чекайте. То мы можем уже кончить. Все. Все, дастаткова. Першая гадзіна дня. Зараз мы толькі яшчэ вып'ем воды. Ляжем спать другі раз і на гэтым будем завершаться. Вось. Так, раніца. І у нас тут, о, халяра ясна. Трэба было гарбату попіць. Стол, крэсло, ложак. Давай так, 4 гадзіны, каб у нас ХП аднавілася. Вось. І мы пойдзем. Ужо калі прачнемся у іншае месца. Я хацеў яшчэ, дарэчы, вось што. Я хацеў яшчэ паглядзець на фотаздымак. Клаўстрафобія пачалася. Выдатна. Тое, што трэба. Тое, што трэба, калі ў нас
Што? Калі ў нас завіруха? Е. Ха-ха-ха-ха, курва. Тое, што трэба. Ну што, слухаем завіруху, ды глядзім у фотаздымак. Так, паштоўка, абіраем. Так, гэта я і шеф on the final day. I saw something in her eyes. Did she know? Я не зразумеў. Павярнуцца на бункер Омега і investigate the area shown in the Polaroid. Стопе, а дзе бункер Омега быў? Бункер Омега. Чакай. Гэта забруджаная зона? Дзесьці ў Крамлі. Так. Я мяркую, што на гэтым завершым. Вось, я яшчэ падумаю о бункер Омега, дзе гэта можа быць. Працягнем на наступным тыдні. Дзякую усім велічэзна за прагляд. Як заўсёды на твічы мы пойдзем у рэйд. Мяркую, што да Раліфа, праўда? Ну так. Так, да яго. Вось, на гэтым будзем развітвацца. Пабачымся ўвечары, праўда? ВРВ казаў, што ўвечары рэйдзернот будзе, таму... Яшчэ не развітваемся надоўга. І заўтра, адпаведна, таксама яшчэ будзе стрым. Усім велічэзна дзякую. Як заўсёды, падтрымлівайце вольны беларусу, падтрымлівайце Украіну. Хто не падпісаўся, падпішыся абавязкова. Бо інакш у рай не трапіш. Я жартую. Усім добрага настрою, добрага дня. Усім пакуль.